Праз 2 гадзіны ў вашыя дзверы пагрукае губазік. Лукашэнкаўскія сілавікі пагражаюць беларусам допісамі ў сацыяльных сетках. Тым часам Лукашенко учыніў разнос міліцыі за тое, што прыкрывае раскрадзенае паліва. Гэта падчас уборачнай кампаніі. А чыноўнікі прыдумалі, як зрабіць школьную форму яшчэ больш беларускай і дарагой. Вітаю ў аб'ектыве. У студыі Віталь Бабін. Пачынаем наше выданне. Узяць пад контроль не здолелі, ачоліць. Таксама прапагандысты распісваюцца ў сваім бяссіллі перад сацыяльнымі сеткамі. Да прыкладу, Ігар Тур, які абвяшчаў крыжовы паход у Трэц, вось ужо 2 тыдні нічога не публікуе. Ну а калі не атрымліваецца мазгамі, то заўжды ёсць стары спраўджаны метад страх і рэпрэсіі. Вось толькі ці магчыма зацугляць праўду ў інтэрнэце, ведае Валера Руселік. Вы чымсьці незадаволены і пішаце пра гэта ў сацыяльных сетках, тады мы ідзем да вас. У прапагандысцкім эфіры сілавікі пахваліліся пераследам грамадзянаў, актыўных у інтэрнэце. Но уже есть лица установленные, кого задерживали и привлекали к уголовной ответственности за публикации. І гэта пры тым, што яшчэ нядаўна ўлады наадварот заклікалі грамадзянаў актыўней расказваць у сацыяльных сетках пра свае праблемы. Нават адмысловую тэлепраграму для гэтага прыдумалі. В панядзельнік дойдет до Лукашэнкі. Дык што ж пайшло не так? Когда Лукашенко призвал белорусов жаловаться, пошло такое количество жалоб и такой огромный поток претензий, что власть не справляется с этим. То ли они действительно в это верили, то ли они сами себя убедили в том, что то, что было раньше в 2020 году, это какой-нибудь Запад придумал. А у нас вообще нет проблем, потому что, может быть, они живут в каком-то своем пузыре. И когда они столкнулись с реальностью, осознали, что дело пахнет керосином. И вспомнили, что у них есть хороший, добрый инструмент – палка и уголовные дела. Абсалютная ж большасць праблемаў не пра палітыку, а выключна сацыяльнага альбо эканамічнага характару. Да прыкладу, вось нядаўні ролік у тыктоку, у якім жанчына паскардзілася на тое, што не можа знайсці нармальнай працы ў Менску. Диво, что все уезжают за границу подрабатывать, зарабатывать, потому что здесь просто тупо нет работы, которая более-менее оплачивается. Ролик ужо набраў больш за 400 тысяч праглядаў і больш за 2000 каментароў, у якіх і іншыя беларусы дзеляцца падобным болем. Мы сейчас можем сказать о том, что действительно любой комментарий в Трэц, мы сейчас один пример приведем, и к вам губоb постучится? Однозначно да. Однозначно да. Интернет помнит все. И если вы любую новость, любое слово, любой визуал хоть на секунду забрасываете в интернет, а потом удаляете, цифровой след остается там всегда. И на сегодняшний момент у Министерства внутренних дел достаточно и средств, и сил, чтобы вас отыскать. Лицам, которые хотят стать блогерами, есть большие плюсы. У них будет возможность на большую аудиторию телеграм-канала МВД, Следственного комитета рассказать свою историю. Вось толькі ці ўдасца рэжыму, замест таго, каб развязваць праблемы грамадзянаў, папросту заткнуць ім усім рот. До талого могут придумать новые статьи, новые уголовные дела. Людей садили из-за мысли преступлений, из-за хлопки были истории. Поэтому у них нет ограничений. Могут. Но тогда будет другая волна. Тогда люди будут связываться с нами, с вами, со мной, и еще больше давать информации закрытого типа. И все равно будет информация просачиваться, мы будем говорить о ней, будем показывать ее. А ўжо тады непазбежна адбудзецца тое, чаго ўласны рэжым гэтак баіцца – палітызацыя незадаволенасці жыццём і, адпаведна, памкненне змяніць тых, хто не здольны развязаць праблемы грамадзянаў. Валер Руселік, Белсат. Лукашенко аб'явіў мабілізацыю чыноўнікаў. Сёння ў часе селектарнай нарады ён прапанаваў сваім падначаленым выбар. Альбо перасесці з кабінету на сельскагаспадарчую тэхніку, альбо пайсці звычайнымі жаўнерамі ў войска на паўднёвай мяжы. На меркаванне Лукашэнкі гэта дапаможа развязаць нястачу працоўных рук падчас уборачнай кампаніі і закрые патрэбы арміі. В таком дефиците кадров одевать наручники. Попросите Охренина, поручение мое ему передайте. Всех, кто не умеет работать, в армию и на южную границу.
в лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Комарики, мухи, мошки и прочее. Вот туда их. В армию. Обычными солдатами. Неделя подготовки, гранатомет, пулемет и туда. Это мой приказ. Любой чиновник, любой, в хозяйство на трактор, вертолет, самолет, на комбайн. Не умеешь гайки крутить, будешь помощником, будешь подносить снаряды. Пускай период уборки там послужит. И чиновник, и тот, кто не хочет работы. П'янства, хабарніцтва, крадзеж саляркі і запчастак уборачная кампанія яшчэ не разгарнулася на поўніцу, а старыя праблемы ўжо на паверхні. На той жа нарадзе з чыноўнікамі Лукашенко не толькі пагражаў адправіць іх ахоўваць мяжу, але выказываў незадаволенасць хадой уборачнай кампаніі, а сваіх жа міліцыянтаў вінаваціў у працы ў стылі ліхіх 90-х. За нарадай сачыла Юлія Цальпук. На беларускіх палях ідзе уборка збожжавых і азімага рапсу. Другі пакос травы, а неўзабаве будуць закладаць насенне азімых на наступны год. Падчас нарады Лукашенко канстатаваў, пятая частка камбайна ў правераных КДК не гатовыя выйсці ў поле. На першым этапе уборкі на падпітку заспелі 150 работнікаў. Вынайшлі 41 прыпіску. Завялі 46 справаў аб хабарніцтве, крадзяжах саляркі і камплектуючых. Каб злавіць на паліве, падфарбоўвалі яго. И если у частного лица или же у милиционера в баке в наличии это подкрашенное топливо, надо отвечать. Особенно возмущает, так это то, что некоторые сотрудники правоохранительных органов, это не только милиции касается, но и других правоохранительных органов, вместо того, чтобы бороться с этими несунами, ходят с ними в долю и крышуют, как в лихие 90-е. У тэлеграм-каналах МУС няма паведамленняў пра факты міліцэйскай злачыннасці. Прысаромленае сёння ведомства Кубракова рэкламуе ўзмоцнены кантроль у гаспадарках як частку забеспячэння харчовай бяспекі. Сотрудниками милиции Минщины установлен факт хищения горюче-смазочных материалов государственной организации в общем объеме свыше 2,5 тонн. Агулам сёлета ўжо сканфіскавалі 50 тоннаў крадзенага паліва, 17 тоннаў камбікармоў і 12 тоннаў збожжа. Апроч міліцыі рэйды з праверкамі ладзяць аўтаінспектары, Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, Дзяржінспекцыя па ахове працы, пракуратура, камітэт дзяржкантролю. Адказваць галавой ці плаціць з уласнага гаманца мусяць кіраўнікі гаспадарак і выканкамаў. Як выглядае такі кантроль, распавяла былая працаўніца Магілёўскага аблвыканкаму. Ты заўсёды ведаў, напрыклад, калі ты едзеш у які-небудзь раён, Саўгас, ці на якую базу, ці яшчэ дзесьці, дзе можна было купіць таннае паліва, напрыклад. Ну, ці з кім можна было дамовіцца, напрыклад, аб якой-небудзь вясельнай залі, не целиком заплаціў усё праз рахунак у бюджэт. Лукашенко, аднак, заклаў гэтыя страты ў канчатковы вынік уборачнай. Сабраць плануюць не менш, чымся летась. 11 мільёнаў тоннаў рапсу і збожжавых. Можна збіраць больш, сушыць лепш і прыпісваць менш. То есть гэтая сістэма не павінна ў такім выглядзе існаваць. Мне падаецца, што гэтую сістэму спасе толькі тое, калі яна разваліцца, і мы пачнём паціху выбудоўваць прыватны сектор, такі, які павінен быць. Стваральнік сістэмы нават праз 32 гады ва ўладзе да зменаў не імкнецца. Прыняць захады і публічна далажыць, загадаў старшыні камітэту дзяржкантролю і прэм'ер-міністру. Юлія Цальпук, Белсат. Лукашенко падпісаў указ, якім удасканаліў базу нявыязных з Беларусі. Паводле новага дакументу сілавікі будуць яшчэ хутчэй дзяліцца звесткамі пра тых, каго забаронена выпускаць за мяжу. Акрамя таго, дакумент прадугледжвае паскарэнне працэдуры. Цяпер даведацца пра сваю наяўнасць у чорным спісе можна будзе ў любым аддзеле міграцыі. Адначасова новы указ спрашчае сілавікам лічбавы кантроль за невыязнымі, а такіх, паводле ацэнак праваабаронцаў, каля 150 тысячаў. Трапіць у базу могуць не толькі фігуранты крымінальных справаў і даўжнікі, але і тыя, хто ухіляецца ад прызыву альбо мае доступ да дзяржаўных сакрэтаў. Літаральна пару месяцаў таму, напрыканцы красавіка, Беларусь і Расія цалкам запусцілі адзіную сістэму пагранічнага кантролю. То бок выехаць тым, у каго ёсць забарона, не ўдасца і праз суседнюю краіну.
З 1 верасня бацькі змогуць правяраць школьныя дзённікі дзяцей праз тэлефон. Праўда, пакуль гэтым ноу-хау змогуць скарыстацца не ўсе. Да інфармацыйнай сістэмы электронная школа вылучылі 300 навучальных установаў. Як паведамілі ў Міністэрстве адукацыі, у пілотным праекце будуць выкарыстоўваць не толькі электронны дзённік, але і журналы, і дзённік. Цягам навучальнага года плануюць паступова алічбаваць і астатнія школы, каб паскорыць працу ды зменшыць выкарыстанне паперы. Беларуская адукацыя пераходзіць у электронны фармат адною з апошніх у Еўропе. Напрыклад, у польскіх школах так званыя дзённікі выкарыстоўваюцца ўжо больш за 15 гадоў. Зрабіць школьную форму больш сціплай і кансерватыўнай, а яшчэ якаснай. Такой мэтай задаліся ў Беллегпраме. Яшчэ прыдумалі новую схему барацьбы з канкурэнтамі і падтрымкі айчынных вытворцаў. Падрабязней пра яе Наста Печанькова. Лето яшчэ не скончылася, а марафон школьных пакупак ужо пачаўся. Сярэдзіны ліпеня ў Беларусі стартаваў продаж тавараў для навучальнага года. Усяго плануецца запусціць 250 гандлёвых пунктаў. Пры гэтым 95% асартыменту на паліцах айчыннай вытворчасці, падкрэсліваюць у Беллегпраме. Мы уже произвели порядка 300 тысяч, я говорю, за предприятие, входящее в концерн Беллегпром. В стране гораздо больше, раза в 2 объемов производства. И уже практически 100% это продукция в торговле. Школьную форму сёлета правяраць будуць больш строга. Згодна з новымі дзяржаўнымі стандартамі, што пачнуць дзеяць ужо 13 жніўня, асаблівую увагу нададуць тканінам і фасону адзення. Дзелавы стыль вызначаны як стыль адзення, прызначаны для дзелавой сферы жыцця грамадства, які характарызуецца строгасцю, стрыманасцю і кансерватызмам у выбары матэрыялаў, колеру, крою і аксесуараў. Больш жорсткімі зробяцца патрабаванні да трываласці тканінаў, устойлівасці да разрываў і з'яўлення катушкаў. Пры гэтым новыя стандарты не будуць распаўсюджвацца на спартовую форму і абутак. Мы отбираем для производства данной одежды, соответствует требованиям технических регламентов о безопасности продукции. Мы проверяем устойчивость цвета путем отбора проб и испытываем в аккредитованных лабораториях устойчивость крашения, к действию света, ВТО и стирки. Таксама паводле новых стандартаў вытворчасць адзення мусіць лакалізавацца ў Беларусі, а мінімум 50% сыравіны для яго паходзіць альбо з нашай краіны, альбо з саюзнай дзяржавы, то бок з Расіі. Мэтай з'яўляецца трохі дапамагчы Беллегпраму, які заўжды працуе страту, трохі дапамагчы даць яму некаторы невялікі, малы прыбытак, таму што гэта невялікі рынок. Але, канешне, гэта зноў будзе за кошт гаманцоў спажыўцоў, за кошт беларускіх бацькоў. Калі ўсе гэтыя патрабаванні будуць выкананыя, фабрыкі змогуць трапіць у спецыяльны рэестр беларускіх вытворцаў адзення для школьнікаў якасць бел. У дзяржстандарце азначаюць, што рэестр дапаможа бацькам зрабіць правільны выбар падчас шопінгу. Канешне, гэта не мае ніякага дачынення да правоў інтарэсаў спажыўцоў. Мы разумеем, што за школьную форму заўсёды заплацяць бацькі, яны нікуды не дзенуцца. І гэта наступны прыклад манапалізацыі. Што такое манапалізацыя? Гэта калі спажывец мае магчымасць купляць тавар даражэйшы і ранейшай якасці. Заўжды манапалізацыя прыводзіць менавіта для гэтага, но і яшчэ інакда яна прыводзіць да дэфіцыту. Сёлета сабраць школьніка малодшых класаў у айчынных крамах каштуе ад 330 рублёў, старшакласніка да 1300. Шматдзетным і сем'ям з дзецьмі з інваліднасцю на шэраг прадуктаў прапаноўваюцца зніжкі, астатнім жа крэдыты і растэрміноўкі. І відавочна, апошнія беларусы пачнуць звяртацца часцей праз выцясненне з беларускага рынку больш танных вытворцаў школьнай формы. Наста Печанькова, Белсат. Зноў тэма на сацыяльных сетах. Кампанія «Беларусьнафта» адказам у Трэц выклікала скандал. Карыстальніца сеткі запыталася, чаму ў крамах заправак вытворчага аб'яднання няма жаночых сродкаў гігіены. Сетка ЗС адказала, што гэтая катэгорыя тавараў не абавязковая да продажу. Больш за тое, паводле СММ-спецыялістаў, жаночыя сродкі гігіены не запатрабаваныя сярод пакупнікоў. Такі адказ выклікаў абурэнне ў каментарах іншых карыстальніц, якія таксама сутыкнуліся з гэтаю праблемаю. Беларускія задаліся пытаннем, чаму неабходныя для іх рэчы не абавязковыя, у той час як паліцыя з алкаголем займаюць на запраўках асноўнае месца. Беларусі давядзецца высякаць
Тысячи гектараў лесу Міністэрства лясной гаспадаркі завершыла ацэнку стратаў ад непагадзі, якая панавала ў краіне ў канцы чэрвеня і ў пачатку ліпеня. Ад буры пацярпелі 14 лясгасаў, у асноўным у Гарадзенскай, Менскай, Гомельскай вобласцях. Вецер пашкодзіў некалькі тысяч гектараў лясных масіваў, больш за траціну. Цяпер прыйдзецца спілаваць цалкам. Астатні лес будуць высякаць выбарачна, каб уратаваць асобныя участкі. Тым часам надвор'е працягвае падкідваць беларусам непрыемныя сюрпрызы. Сёння фіксуецца шквалісты вецер да 20 метраў за секунду. Гомель, Магілёў напярэдадні накрыла моцная залева. Вуліцы ўсходніх гарадоў ператварыліся ў рачныя каналы. Стыхія валіла дрэвы на аўтамабілі, а каля Бабруйску нават зафіксавалі тарнада. На меркаванне экспертаў гэта быў сапраўдны смерч, бо варонка дакранулася зямлі. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, дажджы і навальніцы працягнуцца ў Беларусі да канца тыдня. Колькасць спробаў незаконнага перасячэння беларуска-польскай мяжы знізілася на 98%, заяўляе Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы. Калі летась за 6 месяцаў нелегальна патрапіць у еўразвяз праз Польшу спрабавалі каля 15,5 тысяч чалавек, то сёлета за гэткі ж перыяд толькі 235. Найбольшая хваля мігрантаў з Беларусі цяпер кіруецца ў Латвію. Незаконная спроба перасекчы мяжу фіксуецца штодня з 25 сакавіка. Пра іншыя замежныя навіны ў нашым аглядзе. Прэзідэнт Нікарагуа Даніэль Артэга назаўсёды скасаваў выбары ў краіне. Пра гэта 80-гадовы палітык заявіў падчас першага за 2 месяцы публічнага выступу. Прычыну ён назваў адкрыта – не даць прыйсці да ўлады апазіцыі. Тут больш не будзе выбараў, на якіх яны маглі б паспрабаваць захапіць урад, захапіць уладу. Даніэль Артэга кіруе Нікарагуа з 2007 года, а да гэтага ўжо быў прэзідэнтам у 80-х. Цяперашні тэрмін прэзідэнцтва заканчваецца на лета. Міжнародныя назіральнікі і праваабаронцы не раз ставілі вынікі папярэдніх выбараў пад сумнеў праз пераслед палітычных апанентаў. Дырэктар FBI Каш Патэль плануе наведаць Расію ў сярэдзіне кастрычніка. Пра гэта паведамляе выданне палітыкаў са спасылкаю на амерыканскага чыноўніка і крыніцу, знаёмую з планамі паездкі. Паводле выдання Патэль наведае Маскву і Санкт-Пецярбург у сярэдзіне кастрычніка. Ці сустрэнецца ён з Пуцінам або іншымі прадстаўнікамі расійскага кіраўніцтва, пакуль невядома. Апошнім кіраўніком федэральнага бюро расследаванняў, які наведваў Расію, быў Роберт Мюллер у 2013 годзе. Амерыканскія вайскоўцы 10-ю ноч запар наносяць удары па Іране. У Вашынгтоне падкрэсліваюць, што такім чынам імкнуцца аслабіць магчымасці Ірану атакаваць судны ў Хурмузскай пратоцы. У адказ Тэгеран паведаміў пра ўдары па нафтавых танкерах і амерыканскіх вайсковых аб'ектах у Бахрэйне ды Кувейце. Тым часам, паводле крыніцаў амерыканскага выдання Axios, пасярэднікі робяць спробы вярнуць Злучаныя Штаты і Іран за стол перамоваў. Але Трамп настроены працягваць удары пасля гібелі 3 амерыканскіх вайскоўцаў у пятніцу. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Вільні адбылася памінальная літургія за спадчым пісьменніцы Святланы Курс. На чацвер запланаваная грамадская паніхіда. Курс пакінула гэты свет учора на 54-м годзе жыцця. Цяпер людзі, якія ведалі спадарню Святлану або чыталі яе допісы ў сацыяльных сетках, публікуюць цёплыя ўспаміны пра яе. Мы таксама зазірнулі ў архіў Белсату і перагледзелі інтэрв'ю, якія пісьменніца давала нашаму тэлеканалу. Назіраць фашызм у жывым эфіры на жывым целе сваёй краіны – гэта даволі пакутлівая вівісекцыя. Мне вельмі ўдалы год і ў асабістым жыцці, у творчасці, і фінансава нармальны, і ў сям'і ўсё ў парадку. Але ж усё ж гэта як бы праз марлю, тому што чалавек не можа быць шчаслівым у такія часы на 100%.
светлую будучыню. Ewa Wierzchnawiec. Каханыя сябры мае, я страшэнна хвалююся. Самае важнае гэта ведаць, хто ты ёсць і не саромецца таго, кім ты ёсць, таму што толькі будучы сабой ты пражываеш сваё жыццё, не чужое. Светлая память Светлане Курс. Мы ж ставим кропку у объективе. Напереди студии Белсат. Передаю слово моему коллегу Алексею Залевскому. Так, вітаю спадарства. Ну, пра Святлану Курс таксама далучаюся да спачуванняў. Сумна, што такія людзі нас пакідаюць. Ну, але не пакідаюць зусім. Шмат пакінулі пасля сябе, прынамсі, спадарня Святлана выдатныя проста творы. Пра іх сёння будзе таксама, ну, але мы, канешне, збольшага зоймемся сённяшнімі важнымі бягучымі падзеямі. На пачатку возьмем, як СК, следчы камітэт, пагражае крымінальнымі справамі беларусам за актыўнасць у Трэце і Тык-току, а Лукашенко пры гэтым гвалтоўным прызывам у войска тых, хто не хоча працаваць. Гэта падзея адной гісторыі, улады да нечага рыхтуюцца, асцерагаючыся рэакцыі грамадства. Ну і яшчэ адна будзе гісторыя, як беларус, які стаяў ля стварэння аднаго з самых вядомых шпіёнскіх сервісаў у свеце, парадніўся з Віктарам Шэйманам, змог атрымаць ВНЖ ў Літве і працягнуць працаваць з мільёнамі карыстальнікаў. Ну і заклікаю дачакацца ў нашым эфіры прэм'ерны выпуск новай рубрыкі «Высноваў» ад Віталя Цыганкова. Што ж, маеце ўжо ажно 3 прычыны застацца з намі. Долучайтеся до нашага эфіру і да галасавання, якое ў хуткім часе анансуем. Спадарства, запрашаем у студыю Белсат. Пытанне, якое прапануем вам сёння, гэта пытанне датычнасці творчасці Светланы Курс, якая пісала пад псеўданімам Ева Вежнавец. Што вам запомнілася з творчасці Светланы Курс? «Шлях дробнай сволачы» — гэта першая кніга з апавяданнямі пісьменніцы, выдадзеная яшчэ ў 2008 годзе. «Па што ідзеш воўча», повесць, якая ўвайшла у шорт-ліст і перамагла у прэміі Ежы Гідроіца. Выступы ў медыях і сацыяльных сетках і ўсё вышэй пералічанае. Галасуйце, калі ласка, наша пытанне ананімнае. Ну, таксама тыя, хто яшчэ не знаёміўся з творчасцю Светланы Курс, таксама заклікаем гэта зрабіць. Так, і творчасцю, і асабліва таксама выступы ў медыях вялікую частку яе даробку складаюць. І вот мне што прыходзіць у галаву, што спадарства можна хутка знайсці на нашым ютюбе Белсат Ньюс. Гэта калядны выпуск. Вітаўт Сіўчык, бадай, што так рабіў такую калядную размову са спадарняй Святланай. Ну, яна сапраўды будзе на вякі. Ну, але мы ведаем, ютуб, соцсеткі, відэа прападзе ці штосьці, таму не адкладайце, калі ласка. А паглядзіце, чалавек быў незвычай арыгінальнай у нашай творчай Беларусі. Ну, мы ж, уласна так, да нашай першай гарачай тэмы беларусаў ізноў палохаюць адказнасцю. Гэтым разам за допісы ў Трэц і Тык-току. А Лукашенко падчас электарнай нарады пайшоў яшчэ далей, загадаў адпраўляць у войска ўсіх, хто, на ягоную думку, не хоча працаваць, і заявіў, што цяпер усе павінны быць мабілізаваныя. Проста чарговая гучная пагроза, ці ўлады сапраўды рыхтуюць грамадства да новага этапу жыцця ў рэжыме сталай мабілізацыі. Абмяркуем неўзабаве з палітычным аглядальнікам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александрам Класкоўскім. Следчы камітэт абвясціў пра крымінальныя справы супраць карыстальнікаў сетак Трэц і Тык-ток, якія пакідалі каментары, што, на думку ведомства, абражаюць прадстаўнікоў улады. Амаль адначасова Лукашенко падчас селектарнай нарады заявіў, што тых, хто не хоча працаваць на жніве, трэба адпраўляць у войска, а чыноўнікаў на трактары і камбайны. Пры гэтым прагучала яшчэ адна фраза: «Усе павінны быць мабілізаваныя». Гэта сведчыць пра новы этап узмацнення гэтага кантролю над грамадствам. Цяпер ад намі чарговая дэманстрацыя жорсткасці, якая павінна падтрымліваць вось гэтую атмасферу страху. І наколькі рэалістычныя сённяшнія пагрозы Лукашэнкі, у тым ліку, акажуцца на практыцы. Даведаемся ад нашага спікера Александра Класкоўскага з выдання «Позірк». Вечар добры вам, спадар Александр.
Спадар Александр. Так, Мы зараз. что, не бачым, что... Зрэшты, давайте спадарства, пакуль спадар Александра подлучаецца до нашага эфиру. Послухаем короткое выказывание Александра Лукашенко на гэты конт. Все, кто не умеет работать, в армию и на южную границу. В лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Это не значит, что мы на кого-то нападать, а то опять нас ждут, что мы ни на кого не нападаем. Мы обеспечиваем свою безопасность. Нелегко. Комарики, мухи, мошки и прочее. Вот туда их. В армию. Обычными солдатами. Ну от цяжка ўявіць, што горш з гэтых прапанаваных варыянтаў ад Александра Лукашэнкі працаваць у сельскай гаспадарцы за невялікія грошы, як вядома, альбо ісці на паўднёвую мяжу, ахоўваць мяжу Беларусі з Украінай, альбо... У мяне ёсць варыянт, што горш. Ну, але ты працягвай. Так, але самае галоўнае, што гэта можа пагражаць чыноўнікам, якім заўсёды Александр Лукашенко, ну, сапраўды дасылае свае пагрозлівыя каментары, аднак па факту, як ведаем, ён іх любіць, бо яны ўсё ж такі служаць яму верна, а так ці інакш... А іншых не мае. А іншых няма, так. Перасесці з чыноўніцкіх гэтых крэсел на трактары і камбайны, ну а чаму б не? Папрацаваць разам з народам, папрацаваць з простымі людзьмі, якія і так фактычна у сваёй працы аплочваюць ім заробкі. Ну, тут яшчэ пытанне, ці гэты ж трактар ці камбайн будзе гатовы працаваць, бо перасесці, каб ён яшчэ паехаў, таму што сёння ж таксама КДК заявіла на той жа самай нарадзе, што толькі што ў кожнай чацвёртай гаспадарцы камбайны не гатовыя да жніва. Натуральна, мы з спадарам Александром Класкоўскім бы размаўлялі не пра гэта, бо зараз там нейкія тэхнічныя непаладкі чакаем, калі спадар Александр Класкоўскі з'явіцца ў нашым эфіры. Канешне, мы больш хацелі бы абмеркаваць вось тое, што гэта заявы сённяшнія Александра Лукашэнкі былі сінхранізаваныя, скажам так, з пагрозамі следчага камітэту пра трэцы і тыктокі. Зрэшты, гэта не першыя пагрозы, пачалося ўсё ад спачатку спадарыні Качанавай, старшыні Савета Рэспублікі, которая пра гэта заявіла. Пасля першыя сілавікі, па-мому, пракуратура, калі не памыляюся, выказалася так пра гэта, што трэба неяк нармалізаваць гэтую справу, што нібыта шмат фэйкаў паведамляецца ў каментарах ці у пастах трэца. Улады на это звяртаюць увагу, а это непраўдзівая інфармацыя. У выніку дапускаем, не выключана, і дакладна хіба што так яно і ёсць, нейкая інфармацыя так не публікуецца адпаведна праўдзівымі нейкімі звесткамі, ну але іншага варыянту мы ведаем, што ў Беларусі цяпер дагрукацца нейкім чынам да чыноўнікам ці заявіць пра сваю праблему фактычна не існуе. Ты нават калі ты фармальна неяк збіраешся там подпісы і дасылаеш, усё роўна гэта бюракратычна зацягваецца на месяцы вырашэння пытання, калі ў тиктоку гэта рэзананс, куды хутчэй справу штурхае наперад, такую трэба вырашыць. Ну але звяртаемся да нашага спікера і да нашых пытанняў і да селектарнай нарады. Александр Класкоўскі з намі на відэасувязі. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Александр, ну вось давайте ад этой селектарнай нарады пачнем. Мы ўжо тут больш-менш аўдыторыі, гледачам пазначылі, што мы бачылі важнага ў гэтых сённяшніх заявах. А што вам штосьці кінулася ў вочы, ці нічога адметнага, усё тое ж, што і было апошнія колькі 32 гады? Нічога адметнага. Гэта набор банальнасцяў, парады. Калі людзі, якія ў вёсцы шмат гадоў працуюць, і іх начальнікі не ведаюць, як правільна сеяць, жаць і гэтак далей, дык гэта курам на смех. Ён застаўся на ўзроўні старшыні ці дырэктара Саўгаса Гарадзец. І гэта абсалютна анахранізмам выглядае, нікому гэта, канешне, не патрэбна. Але вішенька на торце гэта, канешне, ягоны загад у войска аддаваць тых, хто кепска працуе на уборачнай. А вось можна пра гэты загад, так? Бо я дапускаю, шмат людзей захвалявалася, што цяпер трэба будзе добра працаваць, каб не трапіць у войска. Наколькі гэта рэалістычная пагроза, на вашу думку?
Я думаю, что гэта просто раздражненне выплюхнуў Лукашенко. Я вось прааналізаваў. Ну, глядзіце, ён, па-першае, згадаў мяжу з Украінай. Кажа, там камары, мошкі, там цяжка, там наш спецназ сядзіць у лесе. І вось іх туды, гэтых нядбайных працаўнікоў, кінуць. Ну, прабачце, якая падмога будзе для спецназу, калі туды купку нейкіх вясковых алкаголікаў пашлюць? Яны там толькі замінішчам будуць. Гэта па-першае. Па-другое, ён сказаў, і чыноўнікаў таксама нядбайных трэба ў войска адпраўляць. Ну, я ўяўляю гэтых таўстапузых ваякаў, яны там моцна наваююць. Ну, і потым, калі ўжо на тое, дык няма і адпаведнага закону, яны ўжо людзі непрызыўнога ўзросту. Ну, хіба што на зборы можна забраць, але ж гэта таксама паводле пэўных вайсковых спецыяльнасцяў набіраюць, а не проста вось кепска працуеш, ідзі на зборы. Таму я думаю, што гэта, ведаеце, вось як дзецям непаслухмяным кажуць, што не будзеш слухацца, аддам цябе дзеду Бабаю. З таго ж самага разраду гэтыя страшылкі Лукашэнкавы. Спадар Александр, разам з тым сёння Лукашенко закрануў пытанне заробкаў і балючае пытанне прыезду узбекскіх мігрантаў, заявіў пра тое, што ну калі узбекам тут не падабаюцца заробкі, то за такім даўгім рублём трэба ехаць у Расею, там усё нашмат лепшае, то фактычна прызнаў, што Беларусь гэта не краіна мары для замежнікаў, так атрымоўваецца. Ну так, і гэта ўжо другі аблом ва ўладаў, другі такі эпік фейл. Мы ж памятаем гэту леташнюю гісторыю з нібыта 150 тысячамі пакістанцаў, якія кінуцца сюды на заробкі. Але у пакістанцаў ёсць выбар, іх могуць там і тыя ж арабскія шэйхі запрашаць і там болей плаціць. І выбар краін даволі вялікі, куды едуць з Пакістана гастарбайтары. І таму Беларусь пры сённяшнім узроўні заробкаў, канешне, мякка кажучы, не самая прыцягальная краіна. І нават для узбекаў таксама. Вось сюрпрыз непрыемны для беларускага кіраўніцтва. Думалі, што узбекі, ведаеце, паколькі рэжым там таксама жорсткі, аўтарытарны, то думалі, прыедуць такія забітыя рабы проста. А яны адразу ж узнялі бунт, што умовы ім не падабаюцца, што заробкі меншыя, чым у кантрактах запісана. І беларускае начальство трошкі разгубілася, мякка кажучы. І Лукашенко, ну там, як вядома, гэтым людзям канкрэтна у нейкай там гаспадарцы павысілі з 500 до 700 долараў заробак, нібыта. Ну, але ж гэта лакальнае рашэнне. А ў маштабах усёй краіны мы ж ведаем, што і 500 долараў не кожны селянін, не кожны калгаснік у Беларусі зарабляе. Таму нейкія сапраўды узбекам звыш камфортныя ў плане заробкаў умовы беларускае кіраўніцтва стварыць не можа. І Лукашенко фактычна распісваецца ў сваім бяссіллі ў гэтым пытанні. Ён фактычна прызнае, што Беларусь адстае ад суседніх краін, ад развітых краін усё болей і болей па ўзроўню жыцця насельніцтва. Спадар Александр, ну сёння Александр Лукашенко, не толькі Лукашенко, уласна, пагражаў, ну і як у лепшыя, ну так эмацыйна, як у лепшыя свае праймавыя, кажуць, часы ў 90-х, калі праводзіў гэтыя селектарныя нарады. Вось, сёння прыгадаўся, так, малады Лукашенко з 90-х, гледзячы на гэта. Але таксама і следчы камітэт. І болей таго, нават ужо кажа, што нібыта ёсць першая крымінальная справа за пасты вось у гэтых новых сацыяльных сетках, якія цяпер выклікаюць вялікую цікавасць сярод беларусаў, гэта Трэц і Тык-Ток. Ну, нібыта ўжо не першы раз улады пагражаюць, так, караць за актыўнасць у гэтых сетках, але вось гэта супала з сённяшнімі гэтымі заклікамі Лукашенка. Гэта звязваецца неяк в адну гісторыю, што цяпер акурат улады такім чынам зноў наганяюць гэты страх, зноў эту мабілізацыю, колькі можна ўжо гэтага. Ці да нечага рыхтуюцца, ці ўсё-такі гэта такая бюрократычная паслядоўнасць звычайна ў дадзеным выпадку следчага камітэта? Я бы ўсё ж такі не звязваў жорстка гэтыя два сюжэты, хаця тут просіцца выснова, што вось Украіна, там у Лукашенка рыхтуецца да вайны. Насамрэч ён гэтай вайны не хоча, але іншае пытанне, што не выпадкова гэта тэма украінская сёння прагучала у ягоных гэтых тырадах, таму што яго украінскі сюжэт, украінская
тэма вельмі напружвая. З аднаго боку, украінцы адчулі сваю моц і пагражаюць дронамі, пагражаюць ударамі. З іншага боку, Пуцін, відаць, яго прыціскае. Лукашенко вельмі баіцца, што краіна можа быць уцягнута ўсё ж такі ў гэту калатнечу, ў гэты крывавы вір. Так што вось гэта ягоная такая занепакоенасць выявілася у ягоных фразах. А што тычыцца следчага камітэту, я думаю, хутчэй гэта трэба звязваць усё ж такі з тым, што сілавікі і ўлады ўвогуле для сябе зрабілі высновы з 2020 года, таму што тады сацыяльныя сеткі, той же Телеграм, яны сталі такім магутным сродкам мабілізацыі, палітычнай мабілізацыі мас, каардынацыі дзеянняў, самаарганізацыі. І вось гэта засечка ў мазгах людзей у пагонах, у мозгах силовиков застаецца. Ну і калі конкретно разважаць, чаму взяліся менавіта за гэтыя две сеткі, за Threads і за TikTok, тут маё тлумачэнне такое. TikTok, як показывае статыстыка, як показваюць падлікі, на сёння самая папулярная сетка ў Беларусі, болей за 7,5 мільёнаў карыстальнікаў. У Threads меней, але гэта такая сетка інтэлектуальная, там болей палітычна контенту, там эксперты выступаюць, там ідуць дыскусіі. Вось я сам апошнім часам у Threads часта зазіраю, і там спрэс беларускамоўная стужка такая палітызаваная ў значнай ступені. І, канешне, уладам гэта ўсё не падабаецца, яны баяцца крамолы, і таму яны пачынаюць маніторыць болей пільна вось менавіта гэтыя сеткі. Так што, на жаль, я думаю, што крымінальныя справы будуць і не адна, і не дзве. Вось я ўжо, а калі можаце коратенька, каб аўдыторыя разумела, то як цяпер больш-менш паводзіць у гэтых сетках, каб не было гэтых справаў? Ну, глядзіце, калі толькі на абсалютна апалітычныя тэмы нешта бяззубае такое пісаць, калі гэта такая будзе манная каша, то наўрад ці прычэпяцца. А так, вось выступаў учора, здаецца, на тэлеканале СТВ прадстаўнік следчага камітэта, і першая, значыць, вось, што прагучала, гэта распальванне, маўляў, сацыяльнай варажнечы адбываецца. І гэта, паводле гэтага артыкулу найперш вось пераслед вядзецца крымінальны. Ну, а ў Беларусі, як вядома, асабліва пасля 2020 года пад гэту фармулёўку падганяюць фактычна любую вострую крытыку ўлады. Дастаткова нагадаць, што Сергей Ціхановскі у свой час, яму далі 18 гадоў, там па 4 артыкулах, і адзін з іх быў вось гэты 130-й артыкул распальвання сацыяльнай варажнечы. Ці памятаеце, вось была так званая справа аналітыкаў Ціхановскай. Там увогуле палітолагі, навуковыя супрацоўнікі ніякія не рэвалюцыянеры, а іх таксама за распальванне сацыяльнай варажнечы асудзілі на вялікія тэрміны. Таму палітыка гэта табу, калі рэзюмаваць. Ну так, зрэшты, Александр Лукашенко днямі пра гэта і заклікаў беларусаў не ўласціваць у гэту палітыку. Дзякуй вялікі за размову. Спадар Александр Каскоўскі, палітычны аналітык і аглядальнік выдання «Позірк», быў з намі на відэасувязі. Ну, мы ідзем далей да наступнай тэмы. Ці задумваецеся вы, усталёўваючы чарговую мабільную праграму, хто стаіць за яе распрацоўкаю? Новае расследаванне бюро пра беларускага бізнесоўца, які калісьці стварыў адзін з самых знаных шпіёнскіх сервісаў у свеце, парадніўся з сям'ёй Віктара Шэймана і сёння працягвае зарабляць на папулярных мабільных дадатках, якімі карыстаюцца мільёны людзей. Як яму гэта ўдалося, і ці варта давяраць такім праграмам, неўзабаве даведаемся ад аўтара расследавання. Ну а пакуль трошкі фактуры. У цэнтры расследавання беларускі IT-прадпрымальнік Шымановіч. Яго называюць адным са стваральнікаў праграмы M-Spy, аднаго з самых знаных у свеце сервісаў для сачэння за мабільнымі тэлефонамі. Паводле аўтараў расследавання, пазней Шымановіч ажаніўся з дачкою Віктара Шэймана, шматгадовага набліжэйшага паплечніка Александра Лукашэнкі, былога кіраўніка ягонай адміністрацыі, дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі і чалавека, якога часта называюць адным з самых уплывовых сілавікоў Беларусі. Даследаванне сцвярджае, нягледзячы на гэтыя сувязі, Шымановіч працягнуў будаваць міжнародны IT-бізнес
Ягоныя кампаніі распрацоўваюць папулярныя мабільныя праграмы, якімі карыстаюцца мільёны людзей па ўсім свеце. Як працавала гэтая схема, якія сувязі выявілі журналісты, і ці могуць яны несці рызыкі для карыстальнікаў? Пра гэта новае расследаванне бюро. Зрэшты, заклікаем гаспадарства яго пачытаць. У бюро медыа ёсць адпаведны сайт, і можна гэта зрабіць. А цяпер мы звяртаемся да аўтара расследавання Алексея Гуліцкага. Вечар добры вам. Добрый вечар. Спадар Алексей, на першы погляд, вось гэта звычайная гісторыя пра беларускага IT-бізнесоўца, але што, в прынцыпе, вас прымусіла ўзяцца за гэтую гісторыю? У чым галоўную праблему, якую вы пабачылі, каб зрабіць вялікую, сур'ёзную працу? Што было тым зачэпам? Шчыра скажу, мы зачапіліся да гэтага бізнесмена праз яго стасункі з дачкой Віктора Шэймана, Ольгай Шэймана. Мы проста вырашылі паглядзець, чым займаюцца каханыя дзяцей з такіх уплывовых людзей, як Шэйман. Знайшлі, што Ольга была жанатая на такім прадпрынимальніке, як Андрэй Шаманович. Ну і вырашылі паглядзець, чым ён займаецца. Апынулася, што ён IT-бізнесмен, як вы правильно сказалі, што ён давно ўжо працуе ў гэтай сферы, і потым пачалі глядзець на яго бізнес, і апынулася, што яго бізнесы ў шматлікіх краінах, і ў Еўропе, і ў Эміратах, і ў Беларусі, і што ўсё гэта адна такая вялікая сетка, якая распрацоўвае мабільныя прылады спецыялістамі па кібербяспецы, і то гэтыя прылады могуць быць патэнцыйна небяспечнымі. А улічваючы фігуру Шымановича, які быў блізкі да самога Шэймана, не толькі да яго дачкі, і улічваючы яго полісі, пра які вы таксама сказалі, гэтыя прылады выглядаюць яшчэ больш небяспечнымі. Вось пра гэта мы распавядаем у сваім расследаванні. Што за прылады? Якія прылады? Бо тут яшчэ трошкі перарывае гук. Мы спадзяемся, інтэрнэт трошкі наладзіцца. Што гэта за прылады? На што наша аўдыторыя ў першую чаргу павінна звярнуць увагу? На якія праграмы? Так, праграмы ў партфоліо Шымановича, іх некалькі, іх 11, калі я не памыляюся. Самая папулярная — гэта такая праграма Nicegram. Яна нездарма гучыць амаль як Telegram. Гэта такі дадатак да Telegram, які дадае, да які ты падключаеш да гэтай праграмы свой Telegram, і ён дадае табе дадатковыя функцыі. Там, напрыклад, ты можаш глядзець каналы, якія былі заблакаваны ў Телеграме. Ці ты можаш мець нейкага памочніка ў Телеграме. Вось, і гэтым Nicegram карыстаюцца 50 мільёнаў чалавек, як самі распрацоўнікі кажуць. І гэты Nicegram, ён атрымоўвае доступ да, в прынцыпе, ўсяго, што ты робіш у Телеграме. І менавіта праз гэта сам Telegram афіцыйны, ён перасцерагае ад карыстання Nicegram і іншымі падобнымі дадаткамі, таму што вы свой давер змяшчаеце з Телеграма на некага распрацоўшчыка, які вам невядомы, які можа апынуцца зяць Віктора Шэймана, напрыклад. Былы зяць, але ўсё роўна. Вось, Nicegram. Ці ёсць такая яшчэ прылада, папулярная ў іх у каталоге, называецца eSIM+. Яна табе дазваляе карыстацца роумінгам у замежных паездках і вандроўках і ствараць такія віртуальныя сім-карткі. Вось, і гэтая праграма, гэтая прылада, як мы высветлілі, яна пасылае дадзеныя ў Расію. І, зноў жа, яна яшчэ глядзіць тваю канкрэтную лакацыю. І як мы пракансультаваліся з спецыялістамі па кібербяспецы, гэта нетыпова для вось такіх eSIM прыладаў. Звычайна ім дастаткова ведаць, у якой краіне ты знаходзішся, каб яны табе далі адпаведную сім-картку. Але вось гэтая праграма Шымановича, яна глядзіць непасрэдна тваю канкрэтную лакацыю. І зноў жа адпраўляе дадзеныя ў Расію. Ну і вось такі чалавек, як Шыманович, таксама бачыць, дзе ты знаходзішся. Алексей, а як так адбываецца, што, напрыклад, ягоная прылада M-Spy колькі разоў ужо трапляла ў гучныя скандалы са злівам інфармацыі і дадзеных у даркнеце, мае літоўскі від на жыхарства, мае паспяховыя бізнесы ў Літве і ў іншых еўрапейскіх краінах, і пры гэтым гэтыя краіны зачыняюць вочы на дзейнасць гэтых кампаніяў, а пасля вашага расследавання, магчыма, сітуацыя нейкім чынам зменіцца. Што вы маглі б сказаць? Так, сапраўды, вось гэты скандал першы з M-Spy, першая уцечка, яна адбылася яшчэ 10 гадоў таму, і з таго часу, трэба адзначыць, Шыманович, ён публічна стараецца сябе, не ставіць адзін рад з гэтай праграмы, ён стараецца
публічна не казаць, што я неяк з ёй звязаны. Ну і вось 10 гадоў прайшло, ён там уже новыя прылады паствараў, новыя бізнесы пазапускаў, ну і, магчыма, губляецца проста гэта інфармацыя, бо ніхто так разам усе яго кампаніі ў розных юрысдыкцыях, якія былі адкрытыя ў розныя гады, не збіраў да нас. Вось, магчыма, абмінулі літоўскія рэгулятары гэтую навіну, таму што хавалі свае бізнесы добра, ён карыстаецца афшорнымі юрысдыкцыямі, пра якія мы таксама пішам у расследаванні, і стараецца публічна пра вось такія свае сувязі са стальнымі бізнесамі не казаць. Вось, і на паперы ён сказаў, што вось у меня ёсць фірма ў Літве, я хочу атрымаць у вас дазвол на жыхарства як стартапер. Ну, сапраўды, на бумазе, на паперы ўсё-такі ёсць кампанія, яго ў Літве працуе, то, які ў яго бэкграунд, ну, пэўна, не паглядзелі. Але мы, канешне, звернем увагу рэгулятараў літоўскіх на стасункі і на кар'еру Шымановіча. Яны, можа, пераглядзелі сваё рашэнне. Калі вось мы кажам яшчэ вось як адбываюцца адкрыццё такіх бізнесаў, наколькі проста было б узяць у Шэймана, узяць вось адкрыць такія кампаніі за мяжой, бо вы кажаце, што ў прынцыпе яны не адсочваюцца там першапачаткова вось нейкімі спецыяльнымі службамі. Хачу адзначыць, што вось гэтую літоўскую кампанію ён адкрыў, калі ён яшчэ быў зяцем Шэймана дакладна у 2018 годзе. Мы мяркуем, што яны развяліся з яго дачкой альбо на пачатку 22-го, альбо ў канцы 21-го. Вось. Але фірма была адкрытая ў 18-м. Як мы бачым з дакументаў, дапамагла яму адкрыць гэтую кампанію нейкая мясцовая літоўская юрыдычная фірма. Я так думаю, што ў 18 годзе, калі яшчэ рэжым Лукашэнкі не быў вось так скампраметаваны, гэта, можа, было лягчэй, менш увагі надавалі. Вось, таму, думаю, з гэтым праблемаў не было, і зноў жа быў юрыдычны пасрэднік. Зараз, думаю, уже надавалі больш увагі, але ён можа карыстацца гэтай кампаніяй, яна нікуды не дзелася. Спадзяюся, што ўсё ж такі літоўскія ўлады звернуць увагу на вашае расследаванне ў тым ліку. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Алексей Гуліцкі, журналіст бюро «Медыа», аўтар расследавання пра былога зяця Віктара Шэймана, быў з намі на відэасувязі. А цяпер час на прэм'еру ў нашым эфіры. Праз момант спадарства пабачыць і пачуе першае выданне нашай новай рубрыкі «Цыганкоў высновы». Віталь ужо тут, у нашай студыі. Высновы будуць неўзабаве. Калі ласка, Віталь, напэўна, не хвалююся, бо ўжо дасведчаны. Спрабую. Спрабуеш не хвалявацца, так. Ну, але так, перад праграмай, зараз яна пачнецца, такое кароткае пытанне. Высновы датычна чаго будуць? Датычна ўсіх самых важных падзеяў? Ці толькі тых, которые ты сапраўды ведаеш, якія можна высновы з этого зрабіць? Ну, я спрабую якраз гаварыць пра тое, чым я лічу, што я разбіраюся, і часам нават адмаўляюся там рабіць каментары пра тое, што мне здаецца, дзе я не самы моцны. Але сёння такая рэч, пра якую мы будзем гаварыць, прапаганда, в якой, даводзіцца разбірацца ўвесь свой лёс у журналістыцы апошнія 35 гадоў. Калі ласка тады. Ну што ж, у гэтым дэбютным выпуску сваёй аўтарскай праграмы я раскрыю галоўны пасыл і прынцып дзейнасці беларускай афіцыйнай прапаганды. Аднак пачакайце, гэта будзе толькі ў канцы, а пачнем з аспекту, у якім лукашэнкаўская прапаганда нават пераўзышла савецкую. Дарэчы, калі вы памятаеце савецкую прапаганду і вы ў бяспецы, напішыце ў каментарах, калі хлусілі больш у СССР ці цяпер. Дзякуй, а я працягваю. Мы ўсе добра ведаем, што адна з любімых тэмаў беларускай дзяржаўнай прапаганды «Як страшна жыць» на Захадзе. Я, дарэчы, некалькі разоў праглядаў сюжэты савецкай прапаганды 80-х і заўважыў, што савецкія журналісты імкнуліся адкрыта не хлусіць. На Захадзе так хапае праблемаў вартых абмеркавання, але, напрыклад, заяўляць, што людзі там жывуць бядней, чым Беларусі, да гэтага, напрыклад, савецкая прапаганда не дадумвалася. Савецкая прапаганда казала, так, яны там на Захадзе сапраўды зарабляюць больш і жывуць лепш, але это все праз тое, што сапраўднай вайны не было, як у нас, і бясплатнай медыцыны ў іх няма. Прытым савецкія журналісты вялі свае рэпартажы з вуліцаў Нью-Йорку і Парыжу, а большасць сённяшніх беларускіх ніколі альбо даўно в Еўропе не былі, бо шмат хто з іх пад санкцыямі. Таму уяўленне пра Захад яны маюць прыблізна такое, як у гэтым легендарным дыялогу з крымінальнага чатва.
Ну, приблизно так, я думаю, на БТ яны і такімі дыялогамі паміж сабой і размаўляюць. А што думаеце вы? Пішыце ў каментарах, я буду спрабаваць все чытаць і намагацца ўсім адказваць. У прынцыпе, сапраўды, навошта беларускім прапагандыстам штосьці ведаць пра свет, калі ўся іхняя праца зводзіцца да некалькі даволі простых інструкцыяў. І галоўнае з якіх наступнае. Лукашенко ўсё робіць правільна, што б ён не рабіў. Нават калі робіць нешта цалкам адваротнае. Мігранты ў Еўропе – гэта жах, злачынства і хаос. Але калі мігрантаў запрашаюць у Беларусь, гэта правільна і патрэбна. Саджаюць новых палітвязняў, крычым ура. Трэба яшчэ больш саджаць. Вызваляюць палітвязняў, таксама крычым ура. Гэта мудрае рашэнне кіраўніцтва. Кажа Лукашенко, інтэгруемся з Расіяй, крычым ура. А калі ён праводзіў з Расіяй інфармацыйныя і эканамічныя войны, яшчэ гучней крычым ура, інфармацыйна мочым расейцаў і заклікаем всіх аб'яднацца вакол прэзідэнта супраць Расіі. Ніхто ў Беларусь не прыязджае, заяўляем, а нам ніхто і не трэба, без вас абыдземся. Хтосьці Беларусь наведае, на весь свет крычым, нас прызналі, ніякай ізаляцыі няма. Праводзіцца мягкая беларусізацыя, ура, все дружна апранаем вышымайкі. Змаганне з беларушчынай, так і трэба, давайце яшчэ больш душыць нацыяналістаў. І так у іх все 30 гадоў. Калі нехта іх і стаўся, то толькі вслед за лініяй партыі. Прошла весна, настало лето, спасибо Лукашенко за это. Ну давайте вспомним, хоть один пропагандыст, хоть калі-небудзь за гэтыя гады, хоть у нечым публічна не только бы судзіў, а хоть бы выказаў сумнеў у дзеяннях Лукашэнкі і пры гэтым застаўся працаваць у дзяржаўных СМІ, не было такого. Бо той, хто, напрыклад, у 2020 годзе асмеліўся выказаць уласнае меркаванне, адразу не проста выпал з абоймы, а хутчэй апынуўся за кратамі ў турме. Таму б, калі б заўтра Лукашенко раптам абвясціў пра дэмакратычныя перамены і шлях краіны на захад, насамрэч, ніколі такога не аб'явіць, это трэба дакладна ведаць. А от калі б абвясціў, то все гэтыя прапагандысты хорам тлумачылі б нам, чаму гэта адзіна правільнае і неабходнае рашэнне. Бо прынцып жыцця ў іх класічны. Не говорите так! Я вас всех переживу! Вы еще не знаете Паниковского! Паниковский вас всех продаст и купит и снова продаст, но уже дороже. Отдайте мне мои деньги, все! Усіх прададуць і купяць толькі яшчэ даражэй. Ну так яны спадзяюцца. А яшчэ яны прызнаючы, што ў іх прадажная прапаганда, яны нават хваляцца, да, у нас прапаганда, гэта пастаянна гучыць у іхніх перадачах. Яны любяць спрабаваць падганяць всіх пад адзін капыл. Маўляў, так, у нас свая дзяржаўная прапаганда, а вось у незалежных дэмакратычных медыяў свая. А вось і не. Мы, в незалежных медыях, часам жорстка, можа быць, часам занадта жорстка, крытыкуем сваіх палітычных лідараў, сваіх прадстаўнікоў. Мы спрачаемся пра стратэгію, мы шчыра гаворым аб праблемах дэмакратычнага руху, мы бачым хібы заходняй палітыкі і заходняй рэальнасці. У нас нередка гучаць і песімістычныя матывы. Все гэта кардынальна адрозніваецца ад таго стэрільнага «адабрамся», які пануе і гучыць у афіцыйнай прапагандзе. І вось я падыходжу да таго самага вызначэння галоўнага пасылу, базавага прынцыпу беларускай, а ў гэтым выпадку і расійскай прапаганды. А палягае ён наступным. Нікому нельга верыць, кожен толькі пад сябе грабе, усе палітыкі прадажныя. Асноўнае заданне даказаць, што вакол ва ўсім свеце все адно і тое. У нас няма правоў чалавека ў Беларусі, а вы на іх паглядзіце. І калі ім кажуць, вы нягоднікі, то прапагандысты шчыра адказваюць прыблізна так. А кто нынче хорош? Осел, речка, кретинка, облака идиот, лошади, предатели, люди мошенники. А что делать? Весь мир таков, что стесняться нечего. Класічнае не мы такое, жыццё такое. Бачыце, я ж нездарма пачаў праграму з таго, як прапаганда дэманізуе жахі жыцця на захадзе. А ўсё гэта дзеля таго, каб паказаць, што не трэба і рыпацца, не трэба змагацца за дэмакратыю, не трэба патрабаваць свабоды. Бо паўсюль адно і тое. Паўсюль падман, беднасць, бяспраўе, а палітыкі толькі крадуць і не турбуюцца пра звычайных людзей. У філасофскім сэнсе расійская і беларуская прапаганда – гэта свядомая брудная гульня на паніжэнне. На паніжэнне ўзроўню чалавечага ў чалавеку.
на паніжэнне ўзроўню сваіх патрабаванняў да жыцця і да людзей, на недавер да ўсіх. І, адпаведна, у каго знаходзіць водгук такая філасофія? Мне здаецца, прапаганда найперш заходзіць менавіта тым людзям, якія ў жыцці кіруюцца тымі самымі прымітыўнымі формуламі кшталту «все продажныя», «нікому нельга верыць», «паўсюль бруд», «не думаеш, што свет вакол цябе паўсюль такі ж самы шэры і тупіковы», то няма чаго патрабаваць пераменаў, дэмакратыі, альтэрнатывы. Няма ніякай альтэрнатывы. Усюду тое самае гаўно. Таму прапаганда змагаецца не з апазіцыяй. Яны змагаюцца з годнасцю, сумленнасцю, салідарнасцю, з даверам да людзей. І пры гэтым самі ведаюць, што ніколі не перамогуць. Жить надо ради того, за что можно умереть. Но мы не умрем, мы выстоим, мы не победим, мы не... Виноват. Такая агаворка по Фрейду. Ну што ж, а на заканчэнне магу толькі параіць. Ніколі не глядзіце прапаганды. Не трэба. В прынцыпе, не трэба. Не дзеля таго, каб даведацца, што яны там кажуць, не дзеля таго, каб праведна абурыцца, не дзеля таго, каб пасцібацца з чагосьці, не дзеля таго, каб здзівіцца з хамства і чалавечай тупасці і расказаць камусьці. Не дзеля таго, каб эмацыйна кідацца тапкамі в тэлевізор. Проста не глядзіце, беражыце сваё псіхічнае здароўе, пачытайце добрую кнігу, паразмаўляйце з блізкімі, падыхайце паветрам. А прапаганду не глядзіце. Такія ў мяне для вас на сёння высновы Цыганкова. Як ёсць. Дзякую за прагляд, за вашы каментары. Пішыце пытанні і тэмы, што вас хвалююць. Я паспрабую на все адказаць. Заставайцеся з Белсатам. Ну, Віталій ось акурат узгадаў гэта то, што закідваюць дзяржаўныя прапагандысты нам, маўляў, ну, мы-то кажем про то, что скончилась там весна, начинается лето. Спасибо Лукашенко за это. А яны, маўляў, нам кажут, кошка бросила котят, снова Лукашенко виноват. А зараз, спадарства, пераходзім до нашай сталай рубрики «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыа. Ну і пабачым так, хто сёння будзе вінаваты ў гэтых... Што замест абяцаных камфортных умоваў атрымала стары рамонт і зношаную мэблю. Публікацыя выклікала дыскусію пра якасць адпачынку ў беларускіх здраўніцах і тое, ці адпавядае яна кошту путёвак. Ну вы давайте паглядзім на это відэа і на фота, што маем. На апублікаваных здымках карыстальнікі ўбачылі старую мэблю, зношанае аздабленне і сляды даўняга рамонту. Вельмі даўняга. Паводле афіцыйнай інфармацыі, кошт адпачынку ў санаторыі складае ад 125 да амаль 300 рублёў за сотні, таму шмат хто адзначыў, што за такія грошы чакаюць значна лепшых умоваў. Пасля публікацыі дзясяткі былых адпачывальнікаў падзяліліся досведам. Яны хвалілі лячэнне і медычны персанал, але скардзіліся на стан нумароў, бруд, зношаную сантэхніку і адсутнасць элементарнага камфорту. Паводле водгукаў апошніх месяцаў менавіта састарэлы нумарны фонд застаецца адной з галоўных прычынаў незадаволенасці гасцей санаторыю Чонкі. А жыхары вёску Язавінь у Салігорскім раёне сабралі больш за 500 подпісаў пад калектыўным зваротам да мясцовых уладаў. Людзі просяць развязаць праблемы, якія, паводле іх, не змяняюцца гадамі. Правесці асфальтаваную дарогу, наладзіць мабільную сувязь і забяспечыць вёску стабільным інтэрнэтам. Пад калектыўным зваротам паставілі подпісы 55 жыхароў. У Язавіні дасюль няма нармальнай дарогі, а мабільная сувязь і інтэрнэт працуюць настолькі дрэнна, што людзям даводзіцца шукаць сігнал на дварэ або ўсталёўваць дарагое абсталяванне за ўласныя грошы. Адзін з мясцовых жыхароў апавёў, што заплаціў крыху больш за 1000 рублёў за антэну, мадэм і роутер, каб атрымаць доступ да інтэрнэту. У сацыяльных сетках адны падтрымліваюць ініцыятыву вяскоўцаў, іншыя сумняваюцца, што чарговы калектыўны зварот дапаможа развязаць праблемы, якія паводле мясцовых жыхароў цягнуцца ўжо не адзін год. Спадарства, ставім, напэўна, кропку ў нашым эфіры. Час падышоў. Дзякуем вам за ўвагу, лайкі і каментары. Для вас працавалі Віталь Бабін і Алесь Залеўскі. Зычым удалага вечара. Ну і да наступных сустрэч на Белсаце. Пакуль.